Як я па-лахаўскі прасраў сваю кар'еру на радыё. А почему? Я заўсёды адмахваюся, калі мяне называюць журналістам, бо я не журналіст, я просто забаўляю людзей. Хаця на самай справе ў мяне вышэйшая адукацыя журфака, пішу і фатаграфую з 8 класа, здымаў, мантаваў для тэлебачання, глыбока карацей быў у гэтай тэме. Але самай галоўнай вяршыняй для крутых дзецюкоў я заўсёды лічыў радыё. А яшчэ круцей трапіць на такую станцыю, дзе круцяць клёвую, жадана альтэрнатыўную музыку. У маю маладосць была такая праграма «Масса брута», якую вёў Александр Літвінскі. Масса брута. Можа, нехта з вас яшчэ памятае яго праграму «Металкор». Я слухаў гэтую праграму, быў на парашцы «Масса брута» фэстаў. Петр сказал, что это все, что они могли сказать, потому что это новый состав. Поймите правильно. Спасибо большое вам, спасибо большое, Вейдер. І так пранікся, што пачаў шпуляць Літвінскую имейлы з прапановамі. Маўляў, давайте полепшым вось гэта, а чаму вы яшчэ не робіце вось тое, сёе? Мысль, как исправить такую ситуацию? Или, вы об этом не думаете? Я накідаў яму пару з такіх вот даўжэнных тэлег, і прыкіньце, ён мне адказаў. І нават прапанаваў сустрэцца за піўком, каб я патлумачыў усё падрабязней. Я быў у захапленні. Малады піцюка уже магу трапіць на студыю, на сапраўдную. І вось, напэўна, тут і ляжыць корань майго будучага абсёра. Не скажу, што я зазнаўся, але цяпер разумею, калі нешта дастаецца цябе лёгка, табе давяраюць, ты гэта рэдка цэніш так, як варта. Таму давайте адразу дамовімся. Калі вам цікава пачуць, што ж я там такога чыбучыў, за што мне дагэтуль сорамна, накіньце хаця б 100 лайкаў, і я зраблю працяг. Особенно я снимаю сейчас, я сейчас в телевизоре. Посмотрите по каналу.